На пачатку сустрэчы з актывам Маскоўскага района кіраўнік вобласці Анатоль Ліс падзякаваў за работу папярэдняму кіраўніку адміністрацыі района Вячаславу Дашкевічу. Вячаслав Васильевич працягне кар'еру ў абласной арганізацыі Федэрацыі прафсаюзаў. Андрей Філанович, які цяпер узначаліць адміністрацыю Маскоўскага района, чалавек добра вядомы ў Брэсце. З 2007 года ён працаваў на розных пасадах у брэсцкім гарвыканкаме. З 2014 па чэрвень 2016 быў намеснікам кіраўніка адміністрацыі Маскоўскага района, а з чэрвеня 2016 да апошняга часу намеснікам старшыні гарвыканкама. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс павіншаваў Андрея Філановича з новым назначэннем і пажадаў поспехаў. Это более самостоятельный участок работы, то есть, естественно, что самому придется решать многие вопросы, а не только, значит, вести какое-то отдельное направление. Считаю, что Андрей Андреевич подготовленный, значит, человек для работы в данной должности. Разрешите прежде всего Андрей Андреевич поздравить. Значит, назначение на данную должность. Пожелать вам успехов на этой работе, которая необходима. Ну и пожелать, чтобы те планы, задачи, которые стоят перед администрацией Московского района, они успешно решаются. Перш за ўсё, Анатоль Ліс нацэліў новага кіраўніка районнай адміністрацыі на рашэнне праблемных пытанняў у рэальным сектары эканомікі. Доля Маскоўскага района ў аб'ёме прамысловай вытворчасці Брэста каля 36%, в обласці больш за 17%. Гэта нямала. На жаль, хапае ў раёне і праблемных прадпрыемстваў, такіх як электралямпавы і электрамеханічны заводы, Цветатрон, фабрыка сувеніраў Славянка, дываны Брэста. На кожным з іх неабходна мяняць становішча спраў. Таксама Анатоль Ліс звярнуў увагу на будаўніцтва жылля для маючых патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. У прыватнасці, ў Маскоўскім раёне на такім уліку стаяць больш за 12 тысяч шматдзетных сем'яў. Андрей Філанович плануе пачаць работу з дэталёвага знаёмства з усімі прадпрыемствамі і арганізацыямі. Надо будет посетить предприятие промышленного комплекса, посмотреть, узнать более подробно уже на месте те проблемные вопросы и совместно с вышестоящими органами, в том включая и министерство, пытаться найти решение их вопросов. Это вопросы, как он обратил внимание, и улучшение жилищных условий многодетных семей, вопросы в системе образования, о том, что необходимо поддерживать, скажем, в нормальном состоянии учреждения образования, и, соответственно, есть вопросы по обеспеченности, да, там, теми местами в детских садах. Поэтому те задачи, которые были поставлены сегодня, в этом направлении будем работать. Людмила Салдина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».